Культурная раніца з Таццянай Сапегай. Твой сусвет, які ты цудам стварыў, аднойчы бурыцца ўшчэнт, ужо надзею згубіў. Калі ўсё, што ў табе ператвараецца ў пыл, знайдзі самога сябе ў сабе. Здаецца тупік, і выхад ужо не знайсці. Твой сон увогуле знік, не бачна куды ісці. Калі ўсё, што ў табе ужо здаецца забыў, адчуй самога сябе ў сабе. Я паглыбляюся на дно, маі пачуцці да нямоты глядзяць з глыбіні душы, кричать: даруйте нам свободу. Я поглыбляюся на дно в своих помылках и вертаннях, порядка трапивши в полон своих нездоленных жаданнях. Калі не варта маўчаць і зачыняць дзверы ўсе, а трэба больш адчуваць. Мы ўсе за шчасцем у чарзе, мы ўсе на пэўным шляху, але сыходзім падчас. Скажы самому сабе ўсё змагу. Я паглыбляюся на дно, маі пачуцці да нямоты глядзяць з глыбіні душы, кричаць: даруйте нам свободу. Я поглыбляюся на дно в своих помылках и вертаннях, порядка трапивши в полон своих нездоленных. Мы уздымаемся уверх, калі сябе перамагаем, не зачыняючы вачэй, на сцежку шчырасці трапляем, не зачыняючы душы, імкнёмся да сваёй свабоды у неабходнасці. Хвала Христу, наша студыя напаўняецца творчасцю і прыгажосцю, таму што у нас госця спявачка Марыя Гаўрыленка. Хвала Христу. Хвала навекі. Марыя, чаму менавіта музыка стала вашым пакліканнем? Што гэтаму спрыяла? Ой, ведаеце, я з самага дзяцінства займаюся музыкай, і, канешне, наконт паклікання гэта вельмі такое цяжкае для мяне пытанне, і, канешне, не адразу я зразумела, што гэта пакліканне насамрэч. Вось, я памятаю, калі яшчэ хадзіла ў касцёл, і такім яскравым момантам было, я была у такім падлеткавым узросце, я памятаю, што былі нейкія размовы, разважанні пра гэтае пакліканне, і я сидзела і думала: боже, што вось гэта за пакліканне такое, а ў чым, дзе маё пакліканне, у чым яно, і што мне рабіць, вось гэтыя ўсе разважанні. І ведаеце, напэўна, толькі год 5 таму я зразумела, хаця такі шлях даволі вялікі в музыцы, так, з дзяцінства, там потым каледж, потым у акадэміі музыкі я вучылася, але я толькі так недаўно зразумела, што музыка і
вось быць настаўнікам музыкі гэта маё пакліканне. Калі толькі нядаўна, то якія маглі быць яшчэ варыянты? А я не ведаю. Я не ведаю. З дзяцінства я ведала, што мне вельмі падабаецца музыка, што я там скончу музычную школу, што я потым пайду ў каледж. У меня быў план акадэмія музыкі, потым я хацела магістратуру, аспірантуру. Усё, што там было, вось гэтыя ўсе ступенькі, я думала, што я туды дайду. Не ведаю, не дайшла да тых вышынь, але і крызісы, конечно, былі. Шмат крызісаў было. Я памятаю, як там класе ў 3 музычнай школы я прыйшла да сваей настаўніцы, кажу, я не буду больш хадзіць, я не хачу, я устала, я не магу больш. Мне маці такая, добра, не хадзі. А я прыйшла да сваёй настаўніцы, і неяк так нешта яна падабрала такія словы, што я засталася. І дзякуючы ёй, вось я тут яшчэ. Вось. І я думаю, што вельмі важна, які настаўнік пападаецца ў музычнай школе. Галоўнае, каб людзі, настаўнікі, умелі прывіць гэтую любоў да музыкі, бо калі б мне патрапіў які-небудзь настаўнік, якому было б усё роўна, мне здаецца, можа, і не дайшла бы, можа, я скончыла бы музычную школу і не ведаю, дзе я была зараз бы. Вось, таму я вельмі ўдзячна сваёй настаўніцы. Зараз да мяне прыходзяць такія дарослыя ўжо вучні, яны распавядаюць, што вось у іх была музычная школа за плячамі. І нейкія жахі проста расказваюць, што гэта для іх проста нейкае выпрабаванне судьбы было. Яны з такімі слезамі, нервамі дахадзілі, хтосьці дахадзіў гэту музычную школу, хтосьці не дахадзіў, але яны з нейкім ужасам просто успамінаюць гэтыя годы. А я так памятаю, мне все супер было, мне было вельмі класна, вельмі цікава гэта ўсё. Вось таму я вельмі ўдзячна сваёй першай настаўніцы Елене Віктораўне Шаблінскай з Барысава. Вось таму дзякуй. За неба край, за безмежность своей души был готовый отдать рай. Але зоры удалечені не лятают за просто так, им потребно тепло души той, что ведает, что не так. Не бойся нічога, не бойся нічога, і ведай, што зоры заўжды з табой. Памятай, скора запаліцца сонца над галавой, ты цэлае мора. Таму не патрэбны табе мяжы, імкніся бязмоўна і веру бязмежна сваёй душы. Тепло души той, што ведае, куды ісці, што не спыніцца ні на міг і працягне крочыць уначы. І не гледзячы ні на што дасягне мэты, і тады падаруюць зоры міласць бязмежнай душы. Не бойся нічога, ведай, што зоры заўжды з табой. Памятай, скора запаліцца сонца над галавой, ты цэлае мора. Таму не патрэбны табе мяжы, імкніся
безмовна і віру безбіжність своєї душі. Колькі раз у своїм житті ти спинявся в кінці шляху, не доходячи пару кроків, і отульвав смуток душу. Коли буде одночі так, ти хочею знімися з колін, свою емоцію збери в кулак і не бойся крочити далі. Не бойся нічого і ведай, що зорі завжди з тобою. Пам'ятай, скоро запалиться сонце над головою. Ти ціле море, тому не потрібні тобі ножі. Імкнися безмовно і віру безмежність твоєї душі. Раскажыце пра сваю сям'ю, ці ў сям'і хтосьці спяваў? Ніхто не меў музычную адукацыю. Я першая, хто яе атрымала. Вось, а летам маці мая хадзіла ў музычную школу, там 2 ці 3 гады яна навучалася на акардыёне. У нас да гэтага часу недзе там акардыён ляжыць. Мой бацька граў на трамбоне у ваенным аркестры. І ён вельмі любіў музыку, і на ўсіх маіх канцэртах быў, на ўсіх канцэрты мы ездзілі, на якія толькі можна было. Ён такі весь быў у музыцы. Хаця ён працаваў на заводзе, працаваў. Вось, маці у мяне медсестра, таму яны да музыкі такое дачыненне маюць. Нічога сабе такое, у аркестры адзін граць. У доме заўсёды быў музычны інструмент. Хай гэта было такім захапленнем на ўзроўні хобі, але ўсё роўна вы у гэтай атмасферы былі музычнай. Но чалавек, на якога я раўнялася, можна сказаць, у меня ёсць старэйшы брат, у нас розніца 11 год. Вось ён неяк так самастойна навучыўся іграць на гітары, ён спяваў, ён пісаў песні, і для мяне было проста захапленне, калі я бачыла, што вось ён ездзіць на всякія конкурсы, фестывалі. Вось, і дзякуючы яму я захацела пайсці ў музычную школу і пачала песні свае пісаць таксама. Сонейкам у вочы я працягну крочыць, сонейкам у сэрца, хай яно імкнецца дазор да цябе, дазор. Крокамі расстання, всё у чым чакання, крокамі надзеі, лютая у мяне у душы. Раскажы ўсё, аб чым ты пяеш, ластаўка, адкажы, чаго прагне
будзе чакаць, у ноч на цемры шукаць, у маўчанні адказ. Гэта толькі пра нас, пра цябе, пра мяне. Раскажы ўсё, аб чым ты пяеш, адкажы, ну чаго прагнеш, адпаведь, як далёка ляцець, каб паспець, усё паспець. Раскажы ўсё, адкажы, ну што, адпаведь, як далёка ляцець, каб паспець. Хутка скончыцца моц, да апошняга кроч, за працягам працяг. Ты трымай моцна шчасце ў руках, толькі так. Раскажы ўсё, аб чым ты пяеш, адкажы, ну чаго прагнеш, адпаведь, як далёка ляцець, каб паспець. Вы з такой цеплынёй узгадвалі сваю настаўніцу па музыцы. Цяпер вы таксама маеце гэтую місію навучаць кагосьці спевам, музыцы. Вось чаму вас навучыла вось ужо гэтая прафесія, прафесія ў адукацыі? Што яно прыўнесла, выхавала ў вас? Чым яна для вас была новая, цікавая і павучальная? Ну, па-першае, канешне, я магу сказаць, што не адразу я вось зразумела, што гэта маё. Бо я пайшла працаваць на апошнім курсе яшчэ коледжа, і я гэты год, мне толькі исполнілася там 18 год. Гэта, ну, там некая практыка у нас была, але гэта ўсё роўна, гэта не то. А калі ты прыходзіш ужо як дарослы на працу, мне яшчэ там далі вучняў, якія выпускаліся з музычнай школы. Гэта мне трэба падрыхтаваць іх для дзяржаўнага экзамену. Гэта для мяне быў проста, я не ведаю, сардэчны прыступ нейкі. Вось, я ўспамінаю, што я ж не ведала. Я не ведала, што трэба рабіць, як трэба з імі размаўляць. Там у нас, не ведаю, нават розніца ва ўзросце была там 2 гады, напрыклад, з тым хлопцам, які выпускаўся, я памятаю. І я такая, боже, а што трэба рабіць? А як? А што? Я, конечно, ўсё сэрца і душу проста ўкладала ў гэты весь працэс, але я думала, не, я не хачу ісці ў настаўнікі, я не буду настаўніцай. Я там нешта скончу, адпрацую, і я не ведаю, кудысьці пайду. І я думала, што я пайду, можа, потым паступаць на якога-небудзь культуролага. Хаця я да гэтага часу я не ведаю, вось чым займаюцца людзі. Ну, культуролог, цікавая такая назва, да? Што яны робяць, дзе яны працуюць, я не ведаю. Але я вось думала, ну, я туды пайду, і ўсё, неяк там выруліцца, наладзіцца. Вось, і, канешне, потым я працавала там, ну, вучылася і працавала ў розных музычных школах дзяржаўных, і я не разумела таксама, што я хачу гэтым займацца. Я думала, ну, гэта часова ўсё, і будзе настане нейкі такі момант, калі я сыду ў нейкую іншую прафесію. Я скончыла, дарэчы, курсы
па бравям, я скончыла курсы манікюра, я сябе шукала. Вось. Не тое, каб я працавала з гэтымі у гэтай сферы, але вось мне хацелася пашукаць сябе ў чымсьці іншым. Вось, кім я яшчэ працавала. Я працавала прадаўцом, я працавала афіцантам, канешне, там падпрацоўвала. Год я жыла ў Польшчы, і я працавала ў Макдональдсе. Вось, і, канешне, але ўсё роўна музыка заўсёды была са мной. І там, можа, некалькі вучняў паралельна заўсёды былі у мяне, вось. І год 5 таму, да, я зразумела, што гэта маё, што мне вельмі падабаецца. І калі я бачыла вось гэты фідбэк ад вучняў, у гэтыя моманты, нават там вось не так даўно, пад канец навучальнага года, здаецца, ўсё, уже сіл няма, уже некае гэта выгаранне. Думаеш, што ты робіш? Ну, навошта? Можа, гэта нікому не патрэбна увогуле. А потым вось у нас канцэрты кожны год з вучнямі. І калі ты бачыш, што вось яны такія радасныя, што яны выступаюць, хаця, напрыклад, да гэтага яны казалі: не, я не буду, я баюся, там і ўсё гэта. І яны выступаюць на сцэне, яны там знаёмяцца паміж сабой, яны там ствараюць нейкія свае гурты, спрабуюць пісаць песні. Гэта так радасна, гэта так класна. І вось я разумею, што гэта ж з імі будзе і далей. То бок гэта можа ім дапамагчы там недзе пойдуць, не пойдуць яны па музыкі далей, да? Гэта не мае такога значэння, але гэта будзе з імі. Гэта ім дапаможа, можа быць, больш заметнымі нейкімі, можа там знаёміцца з кімсьці. Нават я памятаю, што калі я на ўсіх канцэртах выступала, падыходзілі да мяне настаўнікі, якія нават у мяне там нічога не вялі, і яны з такім захапленнем проста дзякавалі мне, і мне так прыемна было. І гэта ж класна, гэта вельмі так прыемна. І мне хочацца, каб яны таксама гэта ўсё адчулі. Вось, і мне здаецца, што місія мая ў тым, каб свой нейкі опыт, там, досвед перадаваць дзецям, каб яны бачылі, што, напрыклад, вось, выступаць, гэта не так... Не, ну гэта страшна, гэта складана, канешне, гэта стрэс заўсёды. Вось, але гэта вельмі класна. Чым бы ты стаў, калі б меў шанец адным маршрутам плаваць як рыба? Ці ўрэшце сольны затанчыць танец? Як рыба, ці ўрэшце сольны затанчыць танец? Кім бы ты стаў, калі б меў сэрца? Чым бы ты стаў, калі б меў веру? Шчасце ўжо на далонях, здаецца, ледзь дакрануцца, хоць эфемерна. Ты паглядзі на гэтае неба, яно люстэрка тваёй душы. Ты паглядзі на гэтыя зоры, яны адкажуць, як трэба жыць. Кім бы ты стаў, калі б не ўмовы, што напрыдумваў ты сам сабе? Заплюшчы вочы і уяві нанова,
моцу табе і я. Чым бы ты стаў, калі б меў горы, горы з лавінай, што ўвысь імкнецца. Кім бы хацеў стацца ў адзін момант, кім бы жадаў апынуцца раптам, каб забыць пра ўсё сваё гора, каб не аднялі шчасце згвалтам. Ты паглядзі на гэтае неба, яно люстэрка тваёй душы. Ты паглядзі на гэтыя зоры, яны адкажуць, як трэба жыць далей. Кім бы ты стаў, калі б не ўмовы, што напрыдумваў ты сам сабе. Заплюшы вочы і уяві нанова, ты здолееш усё, трымайся моцу табе і я. Усе песні, якія прагучаць у гэтай праграме, гэта вашыя аўтарскія песні? Так, гэта мае тэксты, мая музыка. Так. Вось калі так прааналізаваць крыху, вы ж збіраліся культуролагам быць. Вось я вам прапаную прааналізаваць, калі вашы песні, вашу творчасць, то вось якія б тэмы вы выдзелілі, якія вас хвалююць, і вы праз песню хацелі падзяліцца з слухачом? Ну так, калі разглядаць, канешне, мае песні больш пра пошукі сябе, пра такія пытанні, хто я, што я, дзе маё месца. Канешне, там пра каханне, тэма кахання, усе песні пра каханне. Канешне, яшчэ пра такія нагадванні, напэўна, сабе, што нейкія такія фразы ёсць у маіх песнях, якія я, напрыклад, магу узгадваць сабе, калі там нешта не атрымоўваецца, ці трэба неяк сябе так падбадзёрыць у нейкіх момантах. І спадзяюся, што хтосьці, хто будзе праслухоўваць гэтыя мае песні, таксама знойдзе для сябе, можа, нейкі знак, можа, нейкі адказ на свае нейкія ўнутраныя пытанні. Вось, можа, гэта камусьці дапаможа таксама. Калі прааналізаваць, як змяняўся ваш асабісты музычны густ, ці можаце вы ўзгадаць, што слухалі ў дзяцінстве ці ў падлеткавым узросце, якія гурты, як гэта ўсё змянялася, і ці засталіся нейкія спевакі, якія сёння вы слухаеце з задавальненнем, як і слухалі, не ведаю, 10 гадоў таму? Мне здаецца, што мой музычны густ ні на кропельку не змяніўся. Дадаліся нейкія там, можа... Я зараз з задавальненнем слухаю класічную музыку, проста на фоне магу ўключыць. Канешне, у дзяцінстве, у падрастковым, падлеткавым узросце я так не магла сабе дазволіць уключыць. Я, можа, там не разумела неяк. Мне хапала гэтага ў межах навучання
свайго. Вось там трэба было да музычнай літаратуры падрыхтавацца, гэта вельмі шмат чаго трэба было паслухаць там, і мне хапала гэтага. А зараз мне хочацца проста вось панасалоджвацца такой вельмі класнай музыкай, можа нават без словаў, каб гэта было вось проста прыемная музыка. А што датычыцца нейкіх гуртоў, нейкіх выканаўцаў, з дзяцінства я слухала больш, канешне, такі рускі рок. Я вырасла на гэтых песнях, і дагэтуль я слухаю іх. І зараз мой музычны густ такі вельмі такі странны можа быць, таму што ён трошачкі залежыць ад таго, якія песні мне прыносяць мае вучні вучыць. Бо яны таксама прыносяць песні там 90-х, напрыклад, там ту ж Земфіру, якую я вельмі любіла, там нейкія такія гурты, якія там тады былі папулярныя. Зараз там глядзіш на іх, думаеш, вау, клас, там хлопцу ці дзяўчыне там 12-15 год, і яны такое слухаюць. Значыць, можа быць, бацькі такое слухаюць. Вось. І зараз, канешне, бывае такое, што нейкіх выканаўцаў, канешне, я не ведаю, хтосьці вось да мяне прыходзіць, вось хачу я там такую-то песню разабраць. І я першы раз слухаю, думаю, боже, що за песня такая, що за песня? Ну ладно, мы ж учым тое, што вам падабаецца, окей. І так уже на 5-е праслухоўванне гэтай песні я такая уже уцягиваюсь, і такая думаю, а што? Можа, і нічога такога дрэннага ў ёй няма, можа, яна і такая, нічога сабе, класная песня. Трэба паслухаць яшчэ песню. Трэба, нешта з першага разу не зразумела. Вось, таму, мне здаецца, нічога не змянілася. Вось, і усіх, каго я слухала там раней, і зараз я магу паслухаць з вялікім задавальненнем. Толькі што, ведаеце, на жаль, вось беларускую музыку, напрыклад, у мяне ў асяроддзі ніхто не слухаў, вось, калі я была дзіцём. Таму мой шлях да беларускасці ўвогуле даволі такі позна адбыўся. І я пачала слухаць толькі год у 17-18 нейкія беларускія гурты, стала даведвацца, што яны ёсць і такія класныя, і на беларускай мове, вось, таму... Атрымоўваецца, да мовы вы прыйшлі праз музыку? Праз музыку, так. Бо... па-першае, канешне, можна сказаць, што праз касцёл, бо у касцёле ўсё роўна размаўляецца на беларускай мове, але я не спрабавала. Мне хапала расійскай мовы, але мы спявалі ўсе песні на беларускай мове. Усе там размаўлялі, і не было гэтым праблемы нейкай там з разуменнем, з чымсьці яшчэ. Вось, але вось такі ўжо гуртамі я пачала пазней інтарэсавацца, цікавіцца. Для спевака што галоўнае, што вось кажуце сваім вучням? Гэта голас, гэта знешнасць, гэта нейкая харызма? Вучням я кажу, што трэба... Галоўнае для спевака і для музыканта, канешне, дома займацца. Вось гэта галоўнае. Голас, канешне, так. Для спевака голас, гэта талант і харызма. Мне здаецца, што харызма гэта ўсё, яна ўсё можа вынесці нават і вывесці, нават если там нешта на сцэне здараецца, там нейкія, не ведаю, хтосьці словы забывае, там штосьці яшчэ забываем усе людзі, так здараецца, так бывае, чога ў гэтым дрэннага няма. Галоўнае нейкай, напэўна, харызмай вывесці гэта. А знешнасць, мне здаецца, гэта яна не важна, важны чалавек. Мы, калі слухаем песні, канешне, мы не ведаем кантэкст.
у якім кантэксце створана гэтая песня, якія пачуцці былі у стваральніка, што падштурхнула да стварэння гэтага тэксту. Ці ёсць у вас вось нейкія песні з такой яркай гісторыяй, якой вы маглі б з намі падзяліцца? Ведаеце, я калі рыхтавалася да нейкіх там выступах сваіх, я заўсёды думала, якую б гісторыю расказаць, там пра што песня, як яна стваралася, і неяк так славіла сябе на мыслі, што такіх яскравых нейкіх гісторый, іх няма, бо песні у мяне ствараліся заўсёды неяк так вельмі трудна. Я іх проста як таго дзіцёнка вынашвала проста нейкі час і там па крупіцам можна сказаць, што собірала, склеівала. Таму гэта проста бывала, што, напрыклад, прыходзіць нейкае натхненне. Вось так было, што там, не ведаю, надвор'е такое загадкавае нейкае, і вось нейкія словы прыйшлі да мяне. Раней я вельмі часта вось ездзіла у электрычках, і вось там нараджаліся ўсе песні, амаль што ўсе песні. Я не ведаю, як там гэта працавала, але вось дарога неяк так добра спрыяла гэтаму. Вось. Мне б хацелася, каб была якая-небудзь гісторыя, што вось, адбылося са мной гэта, і я вось напісала песню, але, на жаль, неяк не ведаю. Можа, якая-небудзь песня і была створана там, не ведаю, ад нейкіх перажыванняў, там, ад кахання, але так, што гэта... не, была першая самая песня. Я, канешне, не спяваю, але, была такая песня, якую я напісала, вось таму, што я вельмі страдала ад кахання. Гэта было нейкае такое падлеткавае першае, напэўна, каханне. Мне здавалася, што гэта каханне. Вось, і я напісала сваю першую песню, і там такая песня, там слёзы просто слёзы. Конечно, я не буду спяваць. Ось, але вось такая гісторыя. Гэта адна гісторыя, і ўсё. Астатнія песні. Нейкія песні у мяне ёсць, напрыклад, ёсць песня «Вецер», ёсць песня «Сонейка», яны такія больш фальклорныя, яны, можа, неяк так выдзяляюцца з астатніх песен. Гэта было пад уплывам, я слухала гурт такі «Мельніца». Там вось такі фольк з такімі ірландскімі матывамі. Я не заўсёды у падрастковым, падлеткавым узросце разумела, аб чым там можа быць тэкст, але мне вельмі падабалася музыка, мне вельмі падабалася, як гэта ўсё гучыць цалкам. І вось я хацела ствараць нешта такое ў такім стылі, таму там некалькі песень такіх ёсць, але гэта больш пра стыль нават, а не пра гісторыю стварэння песен. Але да гісторыі ўсё ж, калі мы паглядзім на гісторыю беларускай культуры і на жанчын у гэтай гісторыі, вось якая асоба вас натхняе ці блізкая вам па духу? Нейкую адну, напэўна, я не магу выдзеліць асобу. Трэба пачаць з таго, што жанчыны увогуле для мяне гэта асобны від любові і натхнення. Я лічу, што канешне, без жанчын вось такіх, напрыклад, знакамітых імён, там у гісторыі, як той жа Рагнет, як той жа Ефрасіні Полацкай, канешне, не было бы зараз, можа быць, і нам бы таксама не дазволілі зараз займацца тым, што мы любім. Мы бы не выступалі на сцэне, можа быць, і настаўнікам
блогеркамі не былі бы, хто ведае, не вялі бы эфіры на радыё. І яны ў свой такі цяжкі час вось знаходзіліся, якія процівастаялі усім цяжкасцям свайго часу, і мы, канешне, павінны ім падзякаваць за гэта. Напрыклад, з тых, каго варта адзначыць, напэўна, гэта жанчыны з роду Радзівілаў. Францішка Уршуля Радзівіл, яна першая, хто, напэўна, пачаў ствараць там тэатр на Беларусі. Таксама, хто ведае, што было бы, дапусцілі бы жанчыну там да тэатру, не ведаем. Вось, потым ужо Марыя Магдалена Радзівіл, такая бізнес-вуман свайго часу, яна таксама дапамагала і маладым пісьменнікам, напрыклад, там Максіму Богдановичу я чытала, Якуб Колас, хіба там толькі ён пад псеўданімам быў нейкім, таксама дапамагала у фінансаванні іх першых там нейкіх твораў, і гэта таксама вельмі важна, гэта рабіла жанчына. І варта пра гэта казаць, памятаць гэта і з такой спадзякай адносіцца да іх. А так, мне здаецца, толькі я магу сказаць пра такі збіральны нейкі вобраз. Канешне, хто можа мяне натхніць, хто мяне натхняюць, якія жанчыны, гэта жанчыны, якія такія сільныя, моцныя духам, якія не баяцца нешта ствараць новае, альбо баяцца, але ўсё роўна робяць, напрыклад, да? Якія не баяцца быць, можа, першымі у сваёй нейкай справе, калі да гэтага там у іх нешта нават не атрымоўвалася, яны ўсё роўна спрабуюць занава ўсё гэта рабіць. Вось, таму яшчэ я так заўважыла, што асабліва жанчыны культуры гэта такія жанчыны, з якія вельмі такія цікавыя жанчыны. З імі заўсёды, у іх заўсёды свой погляд на жыццё, заўсёды там сфера дзейнасці нейкая цікавая. Яны стараюцца займацца і тым, многа чым класным нейкім. Вось так. Птушка белокрылая, сребряный огонь, откажи, где мои сны. Вечность я блукала, отпочись дозволь, а кольки 40 до весны.
весна, все снится мне. А весна, все снится мне. Небо не дозволить темрать страх меня переможет свет души. Брамы мне чинить, крылы разгорнет, счастье моего ты. Зорки лечила ты, просто забыла, дочекалась весну. У полони темры сердцем недоверы, пусть я до тебя иду. Вы агучвалі такіх знакамітых асобаў у гісторыі беларускай культуры. Самі з'яўляецеся актыўнай жанчынай. Вось і праца, і сям'я, і дом. Аж дзе вы шукаеце натхненне для сябе, каб займацца творчасцю, каб і унутры адчуваць вось гэту радасць творчасці? Ну, мне здаецца, што вось у працы ў сваёй я і знаходжу гэтае натхненне, асабліва там праца з дзецьмі, напрыклад. Яна дапамагае мне знаходзіць нейкія такія нават у цяжкія вельмі хвіліны, калі здаецца ўсё апакаліпсіс проста у жыцці, у свеце, ты прыходзіш на працу, да дзетак, і неяк так ўсё забываецца, і ты так адключаешся, і так ўсё добра здаецца, так ўсё класна. І не хочацца вяртацца ў гэты апакаліпсіс. Вось, таму у працы, напэўна, і знаходжу натхненне. Ну, канешне, яшчэ правадзіць час са сваімі блізкімі, любімымі людзьмі таксама. Гэта таксама натхняе і прыдае сілы, каб далей рухацца наперад, каб нешта там прыдумваць сабе нейкія новыя, можа, праекты, там штосьці, што далей рабіць. Асабліва лета, вось яшчэ. У мяне дзень народзінаў 31 жніўня. Гэта вось канец лета. І недзе там у ліпені мяне ўжо пачынае так трошачкі штарміць. Там усякія гэтыя пытанні, а што я зрабіла, ад чаго я там дасцігла ў гэтым жыцці, і чым я магу пахвастацца, парадавацца. Вось. Ну, таму лета яшчэ такі перыяд для мяне, калі я план новы сабе пішу, што трэба зрабіць далей на жыццё. Таму такое падсумаванне жыццёвае і жыццёвыя планы у вас акурат улетку. Ну так здарылася, так. Марыя, дзякуй вам вялікі за гэтую радасць размовы, ну і вядома, за вашу творчасць, бо мы з'яўляемся вялікімі вашымі прыхільнікамі. Дзякуй, мне вельмі прыемна, і дзякуй, што запрасілі. Мне здаецца, вельмі класная такая добрая беседа, вельмі класная размова ў нас выйшла. Дзякуй. І я вельмі рада. Усяго добрага, шаноўныя слухачы, да сустрэчы з Богам. Культурная раніца з Таццянай Сапегай.